Прыйсці, убачыць, паступіць. Менавіта з такім настроем прыйшлі на дзень адчыненых дзвярэй будучыя ліцэісты. Андрэй Сапко збіраецца паступаць на хіміка-біялагічны профіль. Зматывавалі хлопца былыя аднакласнікі, якія ўжо вучацца тут. Пакуль школьнік бачыць сябе ўрачом, таму навучальная установа стане добрай стартавай пляцоўкай, упэўнены Андрэй. Больше уроков на неделе. То есть, если в школе, к примеру, два урока биологии в неделю, то тут будет гораздо больше. То есть я смогу больше получить для себя образование. Яшчэ адна будучая ліцэістка Ангеліна Піліпук. Дзяўчына прыйшла на дзень адчыненых дзвярэй разам з маці, бо ўжо зараз у бацькоў ёсць магчымасць напісаць заяву на паступленне дзяцей. Дзяўчына таксама выбрала хіміка-біялагічны профіль і марыць стаць фармацэўтам. Хочется какого-то развития. В школе как-то слишком просто, а здесь уровень выше. И поэтому именно этот лицей. Очень хороший уровень знания, преподаватели высшей категории. Ребенок тянется. Галоўная адметная рыса ліцэя – вучэбныя планы, якія дазваляюць больш часу траціць менавіта на профільныя прадметы. Сёлета установа набірае вучняў па сямі напрамках – хіміка-біялагічным, інфармацыйна-тэхналагічным, фізіка-матэматычным, філалагічным, гуманітарным, хіміка-тэхналагічным. Наш лицей – это очень серьезное учебное заведение в городе Бресте. Он лучший в республике из всех лицеев, которые есть, может быть, не считая только лицея БГУ. И наш лицей дает очень серьезное академическое образование. Семь профилей, которые работают в нашем лицее, позволяют подготовиться к поступлению в вузы именно по тем направлениям, по которым идет вступительная кампания. Каждый ребенок попадает в атмосферу смотивированных учащихся на учебу. Они все, скажем так, в едином порыве движутся к достижению высоких результатов. И уже даже как-то стыдно и неудобно отставать. Кожны, хто бачыць сябе будучым ліцэістам, павінен з 15 па 20 чэрвеня здаць уступныя іспыты. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».